Усім прывітанне. І сёння мы адыдзем ад эканамічнай павесткі і крыху пагаворым пра урбанізм, на прыкладзе Дубая. Гэты горад прайшоў вельмі хуткую трансфармацыю ад невялічкага паселішча сярод пустыні на некалькі тысяч чалавек да міровога горада, дзе жыве зараз 3,5 мільёны чалавек. І ўсё гэта адбылося літаральна за апошнія 50 гадоў. На жаль, у сілу розных прычын вынік такого хуткага росту, як на мой погляд, аказаўся проста жудасным. У людзей, якія займаліся развіццём Дубая, быў амаль безлімітна грошай. І замест таго, каб будаваць штосьці сапраўды яскравае, унікальнае, яны умудрыліся ўвабраць у гэты горад усе найхужэйшыя практыкі будаўніцтва гарадоў 21 века. Давайте паглядзім на практыцы. Калі глядзець на Дубай зверху, гэта мала падобна на горад. Гэта хутчэй выглядае так, як быццам вучню школы ўключылі гульню Сім-Сіці і далі безлімітна грошай. Проста нейкае нагрувашчванне розных раёнаў з рознай архітэктурай, рознымі стылямі, высотнасцю, якія абсалютна не звязаныя паміж сабой. Вось, напрыклад, раён высотак. Ці утульна тут? Мне падаецца, абсалютна не. Кожны хмарачос жыве сваім жыццём, і пасярэдзіне гэта ўсё праразае хайвей на 12 палос, які поўнасцю разрывае пешаходныя сувязі паміж раёнамі. Увогуле ёсць меркаванне, што будаўніцтва хмарачосаў мае сэнс толькі тады, калі у вас фізічна няма месца. Але ж Дубай будаваўся з чыстага ліста сярод пустыні, тут процьма вольнага места. У выніку, як мы бачым, пешшу рухацца па гораду проста немагчыма. Сам горад цябе як бы падштурхоўвае перасесці ў машыну. На мае развагі пра пешую даступнасць горада можна сказаць: пачакай, але ж тут паўгады тэмпература за 40 і шалёная вільготнасць. Як там рухацца пешшу? Канешне ж, хочацца хутчэй скупнуць сваю машыну з кандзёрам і паехаць па сваім справам па 12-палоснаму хайвею. На гэта б я адказаў, што, па-першае, ёсць яшчэ зіма, калі ўмовы на дворе становяцца лепш, але горад усё яшчэ такі ж нязручны для пешаходу, як і летам. А па-другое, горад нават не спрабаваў неяк згладзіць гэтыя суровыя ўмовы надвор'я. У Дубаі ёсць куча гольф-палёў, нават на хвіліначку крыты гарналыжны курорт сярод пустыні, але няма ніводнага нармальнага парку. Дамы б таксама можна было будаваць нармалёвай чалавечай этажнасці і шчыльней адзін да аднаго, што б давала натуральную цень. Але ў выніку, калі ты паспрабуеш рухацца пешшу паміж гэтымі хмарачосамі і хайвеямі, ты аказваешся як на патэльні, бо схавацца проста няма куды. Самае цікавае, што ў Дубаі ёсць старыя раёны, дзе з гэтым усё добра. Проста бяры і маштабуй, паляпшай, развівай. Асабіста мне тут нашмат прыемней. Тут шмат цені, тут вузкія вулачкі, тут шмат крамаў на першых паверхах. Тут я адчуваю нейкі сапраўдны каларыт усходу. А цяпер паглядзіце, напрыклад, на раён Марыны. Што тут рабіць, калі ты тут не жывеш? Проста бетонныя сцены і паркоўкі, якія гавораць табе як пешаходу, што табе тут не рады. Наступны пункт, які мне вельмі не падабаецца ў Дубаі, гэта вось гэта манія зрабіць нешта, што будзе глядзецца прыгожа зверху. Але камон, людзі пакуль перамяшчаюцца па зямлі. Для каго гэта? Ёсць краіны, дзе любяць намаляваць і заасфальтаваць пешаходныя дарожкі пад лінеечку ці пад прамымі вугламі, як людзі не ходзяць, бо так прыгожа на плане. Але гэта проста немаверна меншае зло ў параўнанні з тым, што робіцца ў Дубаі. Асабліва хочацца пагаварыць пра гэтыя насыпныя астравы і паўастравы. Мала таго, што амаль усе пустыя, дык і для будаўніцтва іх выкарыстоўваецца пясок са дна, што вельмі шкодзіць мясцовай падводнай фауне і флоры, а таксама негатыўна адбіваецца на клімаце горада. Больш таго, гэта звычайныя астравы амаль не размываюцца, але ж гэтыя з пяску, яны штогод паціху тонуць і развіваюцца ветрам. З таго ж, яны прадаюцца проста без нічога, без электрычнасці, вады, каналізацыі. Купляеш проста пясчаную выспу сярод заліва. Дарэчы, калі размова зайшла пра каналізацыю, ці ведалі вы, што самы высокі будынак у свеце, Бурдж-Халіфа, не падключаны да каналізацыі? То бок кожную раніцу да будынка выстрайваецца чарга са спецыяльных машын, якія вывозяць лайно жыхароў і арандадатараў будынку. А гэта разам з вадой з-пад душу і крану каля 15 тонн штодзённа. Проста яшчэ адзін помнік дубайскай безгаспадарчасці. Калі вяртацца да ўсіх гэтых астравоў, калі вам хочацца нешта будаваць, што будзе прыгожа глядзецца зверху, чаму б не зрабіць гэта наадварот, праз каналы? Та глядзіцца ўсё так жа добра, але нашмат танней у будаўніцтве і не шкодзіць марской прыродзе. Пытанні, на якія няма адказаў. І яшчэ адзін пункт, пра які нельга не пагаварыць, гэта становішча з правамі чалавека. Так, увесь рэгіён Персідскага заліва не з'яўляецца прыкладам у гэтым пытанні, але ж Дубай наперадзе планеты ўсёй. Толькі 10% насельніцтва Дубая гэта мясцовыя, усе астатнія 90 эмігранты. Прычым вельмі часта гэта будаўнікі з Індыі, Бангладзеша, Пакістана. Іх заманіваюць туды вялікімі зарплатамі, потым адбіраюць пашпарты, і людзі аказваюцца ў сапраўдным рабстве. У выніку яны жывуць у цесных пакоях па 8-10 чалавек, перапрацоўваюць пад спякотным сонцам, не атрымліваюць зарплату месяцамі і вельмі часта галадаюць. Таму, напрыклад, не павінна здзіўляць статыстыка індыйскай амбасады, што ў Дубаі кожныя 3 дні грамадзянін Індыі сканчвае жыццё самагубствам. І гэта толькі індыйцы. Такая вось зваротная старана ўсіх гэтых глянцавых фотак, якія транслююць адтуль розныя крыптамільянеры і інстамадэлі, якія знаходзяць Дубай прывабным. Гэта ўжо не кажучы пра тое, што ў канфліктах паміж мясцовымі і немясцовымі дубайскі суд заўсёды стане на бок мясцовага, так што судебная сістэма там крыху падобная на жарт. Такі вось горад кантрастаў. А цяпер проста ўявіце, што замест гэтага безгустоўнага лайна з бетона і шкла мясцовыя ўлады пабудавалі б штосьці сапраўды унікальнае, чаго не было раней. Які-небудзь малаэтажны сярэдневяковы горад на сучасны лад, з узкімі вулачкамі, мячэцямі, усё зробленае з камня, напрыклад, карацей нешта такое, што ілюстроўвала б мясцовы каларыт. Але, на жаль, пакуль не проста слепа капіруюць усе найхужэйшыя практыкі заходніх радоў, што выглядае вельмі штучна і абсалютна
абсалютна непрывабна. Пішыце, калі ласка, у каментарах, як вы адносіце да Дубая і што думаеце на гэты конт. У мяне на гэтым усё. Да сустрэчы ў новых відэа.